Добрага ранку. Прабачце, але размаўляць я пакуль што не магу. Я чакаю. Прывітанне! Усім салют! Салют усім! Лесик, што з табой? Нічога, не перашкаджайце мне. Прабач, Лесик, а чым гэта ты так заняты? Я чакаю, што тут незразумелага? Ванечка, а што адбываецца з нашым Лесикам? Ён чакае, вось і ўсё. А каго чакае? Можа, да нас зараз госці павінны завітаць? Хай завітаюць, мы гасцям заўсёды рады. Пра гасцей трэба было папярэдзіць. Я па іншай сукенцы прыйшла, ды і упрыгажэнняў бы больш начапіла. Кася, ты заўжды самая прыгожая. Толькі трэба даведацца, што за госці ў нас будуць. Можна не гаварыць так гучна, вы мне перашкаджаеце. Лесик, а ну хутенька адказвай, хто да нас зараз прыйдзе? Вельмі цікава даведацца. Можа, мы падарунак павінны падрыхтаваць ці прысмакі? Гэта абавязкова. Лесик, адказвай, каго мы чакаем. Вы нікога, чакаю я. Што? Ваня, табе таксама падалося? Што падалося? Тое, што Лесик нешта пераблытаў. І зараз ён хоча з намі пасварыцца. Сварыцца не жадаю, толькі чакаю я, а не вы. І нікаго, а што? Вы што-небудзь разумееце? Можа, наш Лесик перад камп'ютарам доўга сядзеў, і ў яго галаве усе думкі пераблыталіся. Ой! Лесик, гэта праўда? У тваёй галаве ўсё пераблыталася. Нічога ў мяне не блыталася. Мы табе не верым. Мы хочам бачыць нашага звычайнага Лесика, які гаворыць не загадкамі, а вельмі разумнымі словамі. Трэба Лесика ратаваць. Не трэба, і лепш адчапіцеся ад мяне. Ау, ты куды? Адчапіцеся ад мяне, вы мне перашкаджаеце. Ваня, у нашага Лесика дакладна ўсё ў галаве пераблыталася, і з гэтым трэба нешта рабіць. Што ты прапануеш? Трэба яго схапіць і добра-добра патрэсці. Патрэсці? Так, і чым мацней, тым лепш. Вы што, навошта? Каб усе думкі ў твоей галаве на сваё месца ўсталі. Ваня, давай трэсці Лесика. Отпустите! Пускай. Ну, што адчуваеш? Нічога. Я буду мультфільм глядзець, а пасля зноў сяду чакаць. Гэта яшчэ што за нумар? Напэўна, мы Лесика вельмі перакруцілі. Трэба яго вяртаць? А мне і так добра, я чакаю. Ой, глядзець на гэта я больш не магу. Ваня, дапамажы. Лесик, зараз сумленна раскажы, што у цябе за чаканне? А можа, гэта вялікі сакрэт? Ніякіх сакрэтаў у добраранку быць не можа. Гавары, Лесик, што за загадкі ў цябе? Ой, ну добра, слухайце. Сёння вельмі асаблівы дзень. Дзень загадкавага Лесика. Кася, не перапыняй, калі ласка. Прабачце, гавары далей, Лесик. Сёння дзень карнавала цудаў. Ух ты! А чаму ты ўвесь час маўчаў? Ты чакаў цудаў? Так, а вы прыйшлі, расшумеліся, і ўсе цуды ад нашага пакойчыка разагналі. Так бы адразу і казаў. Вырашана! Будзем чакаць цудаў разам. І вы, сябры, далучайцеся. Толькі я лічу, што цуду трэба чакаць па-іншаму. Тады раскажы, як. Вы мультфільм паглядзіце, а я пакуль што падрыхтуюся. Ух ты, Кася! Ты навошта так упрыгожылася? Я ж цудаў буду чакаць, а цуды усе чароўныя, таму я буду сёння чараўніцай. І нам таксама трэба пераапранацца. Як хочаце, толькі трэба правільна настроіцца на цудадзейны лад. А як на яго настроіцца? Трэба уявіць сябе сапраўдным чараўніком. Ну чаго?
уяўляйце, што вы сапраўдныя чараўнікі. Можете нават вочы заплюшчыць. Малайцы. І вы, калі ласка, уявіце сябе чараўнікамі. І уявіце, якія цуды могуць адбыцца зараз у пакоі. Толькі лепш марыць пра што-небудзь чароўнае. Ой, здаецца, атрымалася. Цуд адбыўся. Яшчэ які! І ўсё таму, што я, Кася, падказала, як правільна на цудадзейны лад настроіцца. І што гэта атрымліваецца? Калі настроіцца на патрэбныя думкі, яны могуць здзейсніцца. Лесік, у цябе навуковыя высновы. Гэта мне трэба дзякаваць і мяне хваліць. Атрымліваецца, калі загадаць добры настрой, ён і будзе. Калі вельмі пажадаць які-небудзь сюрпрыз, ён абавязкова з'явіцца. Толькі адна ўмова. Трэба вельмі моцна жадаць. І добра, калі жаданні будуць трошкі цудадзейнымі. А я лічу, што зараз многія нашы гледачы мараць пра мультфільм. Тады няхай адбудзецца цуд. Перашкаджайце мне, я пра другі цуд марыць буду. Раскажы пра які, мы таксама яго загадаем. Я хочу стаць самай лепшай вучаніцай у школе. І яшчэ хочу весці ўсе канцэрты і танцаваць на вялікай сцэне. І яшчэ спяваць, і яшчэ... Гэта зусім не цуд. Чаму? Таму што тут нічога няма незвычайнага і чароўнага. Я? Стаць самай лепшай? Каб стаць самай лепшай вучаніцай, трэба трошкі уважлівей на уроках слухаць і больш старанна дамашнія заданні выконваць. І ўсё? А ты паспрабуй і сама хутка праверыш. А мне яшчэ вельмі хочацца ўсе канцэрты весці. Тады не прапускай ні адной рэпетыцыі і запішыся ў драматычны гурток. Сябры, і вы, калі ласка, праверце, ці правільныя высновы мы зрабілі. Мы жадаем усім стаць самымі лепшымі вучнямі. Калі нашы парады вам дапамогуць, можаце расказаць пра гэта нам. А мы усім гледачам добраранка. А яны усім сваім сябрам. І хутка пра вашы дасягненні будзе ведаць уся Беларусь. А потым і ўвесь свет. Адрас, па якім можна з намі звязацца, памятаеце? 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці можна скарыстацца электронным адрасам добраранак.tv@gmail.com. А зараз самы час дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца заўтра зранку У нашым добраранку! Не праспіце.